Неба, палёт, мэта. У Гомельскім раёне прайшоў чэмпіянат Беларусі па парапланірызме «Палескі дэсант». На аэрадроме ў Зябраўцы спартсмену з усёй краіны сабраліся ўжо ў 11 раз. Спаборнічалі ў прызямленні на дакладнасць парапланірысты ўвесь уікенд. Вераніка Гамзюкова з падрабязнасцямі. За узнагароды на тэрыторыі аэрадрома пад Зябраўкай змагаліся 16 мужчын і адна дзяўчына. Большая часць спартсменаў – беларусы, але прыехалі на турнір і расіяне, прадстаўнікі Санкт-Петербурга і Бранска. Звычайна ўдзельнікаў збіраецца больш. Паралельна з чэмпіянатам Беларусі праходзіць этап Кубка свету «Брыльянт фуд». Сёлета планы парапланірыстаў часткова змяніла пандэмія. Міжнародных стартаў не было, а для Беларусі гэта першыя спаборніцтвы. Не перашкодзіў суботнім выступленням і дождж. Праўда, удзельнікам прыйшлося наганяць выкананне спроб у нядзелю. Условия довольно комфортные, средние. Для нас условия очень тихие, считаются сложными, или очень ветренные. Вот, а сегодня довольно комфортные условия. Для беларускіх спартсменаў гэта знакавае спаборніцтва. Упершыню ў гісторыі нашай краіны на гэтым турніры пілоты маглі выканаць разрады. Работа папулярызацыі гэтага віду спорта вялася даўно. За апошнія 7 гадоў парапланірызм зарэгістравалі ў рэестры Міністэрства спорту і турызму, распрацавалі нарматыўныя патрабаванні і сёлета прайшла першая кваліфікацыя. Гэтай работай займаліся першы нумар зборнай краіны мазыранін Яўген Віхор і яго калегі. Поднимет интерес к этому виду спорта среди спортсменов, и это подстегнет развитие, интересует развитие этого спорта в целом, поэтому развитие массовости и формирование национальной сборной на основе конкуренции пилотов друг с другом. То есть нам нужна конкурентная среда, чтобы пилоты доказывали возможность быть включенными в национальную сборную. У Гомелі займацца парапланірызмам можна ў Цэнтры авіяцыйна-тэхнічных відаў спорту і творчасці. У ім штогод у студзені набіраюць групу з 20 дзяцей і падлеткаў, якія навучаюцца за кошт бюджэту. Прыходзяць падцягаць гэты від спорту і дарослыя, але ўжо на камерцыйнай аснове. Сёння касцяк зборнай нашага рэгіёну 18 чалавек. Прошли подготовку, то есть некоторые отсеиваются, понимают, что это им не надо, но основной костяк остается. Хочу пригласить, пожалуйста, приезжайте на обучение вид спорта, как говорится, молодой, развивающийся, достаточно перспективный, достаточно недорогой из авиационных видов спорта. Можна себе позволіць. Па выніках турніру Яўген Віхор заваяваў золата і пацвердзіў звання лідара Беларусі па парапланірызме. Другім стаў Мікіта Мельнік з Бранска. Замкнуў тройку лідараў мазыранін Станіслав Дашкоў. Вераніка Гамзюкова, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Гомельскага раёна.